Гродзенскую тыпаграфію закрылі ў снежні 2021 года. Прадпрыемства ліквідавалі, а памяшканне на вуліцы паліграфістаў выставілі на продаж. Але як доўга ў Гродні працавала тыпаграфія? Што ў ёй друкавалі і чаму яе закрылі? Адказы на гэтыя пытанні вы зможаце даведацца ў нашым відэа. Гродзенская тыпаграфія вяла свае пачаткі ад друкарні, якой валодалі гродзенскія езуіты. У ёй яны друкавалі абвесткі аб сваіх мерапрыемствах і невялікія рэлігійныя тэксты. Калі ў 1770-х гадах ордэн езуітаў забаранілі, друкарня дасталася гродзенскаму старасці Антонію Тызенгаузу. Для яе паляпшэння стараста запрасіў вядомага спецыяліста Нохіма Сокаля, які займаўся ліццём літар для друку. Сокаль стварыў у Гродні адну з найлепшых славалітняў на землях былой Рэчы Паспалітай. Яго літары куплялі друкарні Вільні і Варшавы, а сама каралеўская друкарня была настолькі папулярнай, што расійскія стараверы, якім было забаронена друкаваць свае кнігі ў Расіі, пісалі на сваіх выданнях Гродна каралеўская друкарня. Акрамя гэтага, у друкарні выдавалі арыгінальную і перакладную літаратуру, навуковыя працы, падручнікі, малітоўнікі і календары. А ў 1776 годзе ў друкарні выйшаў першы нумар выдання газета «Гродзенска». У часы Расійскай імперыі друкарня атрымала назву «Губернская». Акрамя афіцыйных гродзенскіх губернскіх ведамасцей і памятных кніжак Гродзенскай губерніі, там друкавалі кнігі гісторыка Мітрафана Донар-Запольскага, этнографа Адама Богдановича, гісторыка і педагога Яўстафія Арлоўскага. У той час губернская друкарня знаходзілася ў будынку на сучаснай плошчы Тызенгауза, а ў 1868 годзе у адным з будынкаў у даліне Гараднічанкі паўстала літаграфія братоў Йоселя і Давіда Мейлаховічаў. У гады Першай сусветнай вайны яны забралі рэшткі губернскай друкарні і стварылі ўласную вялікую друкарскую установу. У ёй друкавалі нямецкую газету «Гроднер Цейтунг», а таксама польскія і беларускія газеты міжваеннай пары. У снежні 1944 года ў будынку былой друкарні Мейлаховічаў адчынілі абласную друкарню, пры якой працавала школа паліграфістаў. Але ўжо ў красавіку 1947 года газетны цэх друкарні пераехаў у будынак на сучаснай вуліцы Савецкай 8. Там жа размяшчалася рэдакцыя газеты «Гродзенская праўда», у якой працавалі вядомыя творцы Васіль Быкаў, Алексей Карпюк, Міхась Васілёк, Данута Бічэль-Загнетава і Алексей Піткевіч. У 1962 годзе друкарня пераехала на вуліцу паліграфістаў. Менавіта з-за гэтай установы вуліца атрымала такую назву. Будынак у даліне Гараднічанкі, дзе раней размяшчалася друкарня, праз некаторы час зруйнавалі, а на яго месцы насыпалі плошчу Леніна і пабудавалі будынак гродзенскага гарвыканкама. Да 1980-х гадоў гродзенская абласная ўзбуйненая друкарня стала найбуйнейшай такога кшталту установай в обласці. Там друкавалі газеты «Гродзенская праўда», «Сельская новь», «Зара над Нёманам», «За камунізм», «Заветы Ільіча», «Савецкая вёска», шматтыражныя газеты прадпрыемстваў «Гродзенскі хімік», «Высата», «Маяк» і «Гродзенскі універсітэт». Апошні дзясятых гадоў свайго існавання абласная друкарня была досыць дзіўным прадпрыемствам. Кошты на друк кнігі у ёй былі ледзь не самыя дарагія з усіх друкарняў Гроднай вобласці. Нават некаторыя вялікія гарадскія газеты апошнія гады друкаваліся ў Брэсце і іншых гарадах краіны. З 2022 года толькі прыватныя фірмы працягваюць гродзенскую друкарскую традыцыю. Калі вам спадабалася відэа, пастаўце падабайку, падпішыцеся на канал Гродна 1127, а таксама націсніце на званочак, каб не прапусціць наступнае відэа.